І зноў рады вітаць, шаноўнае панства, на Літоўскім легіёне. Сёння ў нас у гасцях Вадзім Аляксандравіч Сідараў, дактарант кафедры этналогіі Карлавага універсітэту у Празе. Вадзім Аляксандравіч нам сёння раскажа аб асноўных накірунках сваіх даследаванняў, некаторых выніках. Ну і папутна, калі ўзнікнуць у аўтара некаторыя пытанні, аўтар будзе іх задаваць. Добрага дня, Вадзім Аляксандравіч. Доброго дня. Дякую за запрошення. То адразу папрасіў бы пана расказаць увогуле, чым пан займаецца навукова у сферы этналогіі. Ну і далей ужо пойдзе справа. Ну, глядзіце, галоўная тэма майго даследавання — гэта сувязь паміж расійскай нацыянальнай палітыкай і працэсамі ды канцэптамі нацыянальных рухаў, нацыянальнага будаўніцтва у Цэнтральнай Еўропе. То бок, што тычыцца расійскай нацыянальнай палітыцы, гэта перыяд з другай паловы 19 стагоддзя, ну і аж да нашага часу. І тут така я, канешне, не открываю Амерыкі, то бок з пункту гледжання прыкладных, так бы мовіць, даследаванняў, гэта ўсё ўжо добра вядома і растлумачана і гэтак далей. Маёй метой з'яўляецца стварыць нейкую, так бы мовіць, канцэптуальную рамку. То бок я паказваю, вось якая была галоўная мета, была і застаецца насамрэч расійскай імперска-нацыянальнай палітыкі, пачынаючы з другай паловы 19 стагоддзя, а гэта значыць фактычна стварэнне шматэтнічнай, ну, умоўна кажучы, шматэтнічнай расійскай нацыі, імперскай, адзінай для ўсёй гэтай імперыі, і што адхіляцца ад вось гэтай меты, альбо нават не ад уласна меты, вось, а, ну, прыхоўваць, так бы мовіць, гэтую мету, расійская нацыянальная палітыка, яна была, ну, выключна прымушана вось у пэўныя часы, у тым ліку гэта было вось у пачатку савецкай улады так званай, і гэта было ўжо, ну, вось, в транзітны, так бы мовіць, перыяд з апошніх часоў Савецкага Саюза і ўжо ў пачатку постсавецкай Расіі пры Ельцыне. То бок вось у гэтыя перыяды расійская нацыянальная палітыка, яна была вымушана выкарыстоўваць, ну, сцяг шмат нацыянальнасці і казаць пра Расію як пра многанацыянальную, шматнацыянальную краіну, федэрацыю нейкую там, так, саюз нацыяў, прызнаваць нацыянальнае самавызначэнне, вось гэтак далей да таго падобнае. Але гэта было і застаецца для яе выключна, ну, вымушанасцю нейкай. То бок мета расійскай імперска-нацыянальнай палітыкі вось ад ну, апошніх часоў Расійскай імперыі і потым, калі фактычна яна у новым выглядзе пачала адраджацца пры Сталіне, і сёння, калі яна адраджаецца пры Пуціне, гэта ператварыць усе народы, этнічныя супольнасці, якія жывуць пад яе уладай, у гамагенную дзяржаўна-нацыянальную альбо квазінацыянальную супольнасць, ну, вядома, на падмурку расійскай культуры, мовы, гістарычнай свядомасці, пераемнасці і гэтак далей. Гэта з аднаго боку. З іншага баку, я паказваю, што вось у той же самы перыяд галоўным выклікам вось для гэтай расійскай нацыянальнай палітыцы былі ідэі нацыянальных рухаў, якія мелі цэнтральна-еўрапейскае паходжанне. То бок вось яны узніклі фактычна на абшары бывалай Аўстра-Вугорскай імперыі. Вось, і яны праз уплыў на нацыянальныя сацыялістычныя рухі адпаведных народаў, ну, спачатку ў Цэнтральнай Еўропе альбо ў Цэнтральна-ўсходняй Еўропе, кшталту польскага, ну, з польскім насамрэч там крышку больш складаная сітуацыя, таму што ну, ён, гэты рух, меў і незалежныя карані, таму што Польшча таксама цэнтральнаеўрапейская краіна з велізарнай культурнай, культурна-палітычнай у тым ліку традыцыяй. Вось, але і праз украінскі рух, праз беларускі рух у тым ліку, вось, яны мелі ўплыў, праз гебрэйскі насамрэч таксама рух, таму што ў тыя часы існаваў і яўрэйскі нацыянальны рух на абшары Расійскай імперыі. Яны вось аказвалі такі ўплыў на розныя нацыянальныя сацыялістычныя рухі, і вось гэтыя ідэі нацыянальнага самавызначэння на першым этапе у выглядзе дзяржавы нацыянальнасцяў альбо шматнацыянальнай дзяржавы, федэрацыі нацыянальных аўтаноміяў, яны распаўсюдзілись вось на прастор, які, ну, часам называецца і сёння Усходняй Еўропай, калі пад ёй маецца на ўвазе фактычна, ну, прастора ўплыву альбо дамінацыі Расіі. Ну, але які таксама і можна дакладней было б называць Еўразія альбо еўразійскім прасторам, таму што яны таксама выкарыстоўваюць гэтую назву вось, асабліва ў апошнія часы, ну і ў розныя часы, калі яны хацелі падкрэсліць, што яны вось такая самастойная цывілізацыя, гэта не частка еўрапейскай цывілізацыі, гэта нешта іншае. Вось, і вось фактычна я пішу пра тое, што вось на гэтым абшары цэнтральна-ўсходняй Еўропы, ну, калі пад ёй лічаць вось прастору, ну, нейкага сутыкнення Цэнтральнай Еўропы і Усходняй Еўропы, альбо Цэнтральна-ўсходняй Еўропы і Еўразіі, фактычна вось ужо больш за стагоддзя адбываецца канфлікт паміж вось гэтымі дзвюмя мадэлямі, дзвюмя імкненнямі, то бок цэнтральна-еўрапейскай альбо цэнтральна-ўсходнееўрапейскай, і гэта значыць вось імкнення да нацыянальнага самавызначэння, да стварання нацыянальных дзяржаваў, культур, свядомасці і гэтак далей, гэта з аднаго баку. А з іншага баку гэта рэакцыя і палітыка так званая еўразійская, яна ж расійская імперыяльная, якая імкнецца рознымі шляхамі нейтралізаваць вось гэтыя імкнення нацыянальныя і ўрэшце рэшт ператварыць усю гэтую прастору у прастору фактычна адзінай меганацыі. Меганацыі, ну, быццам бы шматэтнічнай, вось, але фактычна расійскай. Ну, калі вось так караценька, то вось гэта галоўная думка маёй працы. Дзякуй вялікі. Тады такое адразу пытанне: вось гэтая палітыка расійскай дзяржавы, аб якой пан узгадаў у самым пачатку, яна на сённяшні момант. Пры Пуціне адраджаючаяся, яна накіравана і па-за межы Расійскай Федэрацыі? Ну, безумоўна, таму што вось мы бачым, што вайна супраць Украіны, яна ну, стала таким пераломным момантам для, ну, так бы мовіць, разгортвання гэтай палітыкі. Таму што да, вось у гэтай вайны фактычна яна прыхоўвалася, але ўжо потым фактычна адначасова пачаліся вось усе гэтай дэкларацыі гістарычнай так званай Расіі, пад якой маецца на увазе, Пуцін не аднойчы пра гэта казаў, пісаў нават вось у тым ліку у сваём артыкуле от 2012 году, пад якой маецца на увазе, ну, прастора усяго бывалого Советского Союзу. Вось. І, канешне, калі яны кажуць ну, адкрыта, і яны гэта нібыта тлумачуць, альбо прынамсі спрабуюць гэта растлумачыць, даказаць, што ніякой Украіны не існавала, ніякой не існуе там украінскай нацыі, альбо прынамсі не павінна існаваць украінскай нацыі, што ўсё гэта было часткай расійскай нацыі, расійскага трыадзінага народу. Ну і, канешне, разам з Украінай заўсёды ідуць і беларусы і украінцамі. Таму што гэта ж была канцэпцыя трыадзінага народа, так званых великарусаў, маларусаў ды беларусаў. Ну, просто я заўсёды гэта вось кажу, што яны зараз не так не чапляюць Беларусь, ну, актыўна прынамсі, толькі таму, што яны з аднаго баку вось яны заняты Украінай, і вось усе іх зусілля яны накіраваныя на вырашэнне украінскага пытання, а з іншага баку таму, што, ну, гэта і не так для іх актуальна, таму што фактычна ну, Лукашенко ператварыў Беларусь з нацыянальнай дзяржавы, якая пачала фармавацца вось у 91-м годзе, вось, і першыя крокі адбыліся, так, вось, ну, абвяшчэнне незалежнасці, то бок адраджэнне нацыянальнай сімволікі, мовы, культуры і гэтак далей, але вось з прыходам да ўлады Лукашэнкі ён фактычна зноўкі ператварыў Беларусь, ну, нават не на бывалую БССР, а нешта горшае, таму што, наколькі я ведаю, вось ад беларускіх ну, гісторыкаў, таксама навукоўцаў, што нават у БССР было больш беларускага нацыянальнага, чымсьці вось зараз гэта у так званай Рэспублікі Беларусь, якая існуе, канешне, як вось суб'ект міжнароднага права, і гэта добра, то бок добра, што прынамсі гэта ёсць пакуль, і гэта таксама трэба цэніць. Ну, але фактычна з нацыянальнай дзяржавы альбо з дзяржавы, якая пачала ператварацца на нацыянальную дзяржаву, яна ператвараная на некую периферыю вось так званого русского мира, расійскага свету. Вось, і таму яны яе так да часу талеруюць. Вось пакуль не вырашанае пытанне, ну, украінскае. Ну, але відавочна, для меня відавочна, і не толькі для мяне, канешне, што вось гэтая сітуацыя вось лукашысцкая, яна сута часовая. То бок вось і мага быць яна абмежана вось, ну, тэрмінам его жыцця асабістага, таму што вось вечна так балансаваць не атрымаецца. То бок урэшце рэшт гэта будзе вырашана альбо тым, што Беларусь зможа, ну, адбыцца як паўнавартасная нацыянальная дзяржава, альбо яна фактычна вось будзе далучаная да расійскай гэтак званай федэрацыі, фактычна імперыі, ну, альбо іншым нейкім вось ну, нейкім іншым вось спосабам будзе фактычна пазбаўлена, ну, вось рэшткаў дзяржаўнай ды нацыянальнай незалежнасці. Дзякуй вялікі. Ну, дадам ад сябе, як чалавек, нарадзіўшыся і вырасшы у гэтай краіне, хоць і сябе з ёй не атаясамліваючы. У мяне заўсёды было ўражанне, што не чапаюць пакуль толькі з-за таго, што тое, што сёння называецца Беларуссю, само вельмі добраахвотна пераўтварае сябе ў рускую правінцыю. Вось. Ну, ведаеце, з аднаго баку гэта відавочна так, ну, то бок я кажу тое самае фактычна, з іншага баку ўсё ж такі гэта недастаткова для іх, потому что ўсё ж такі ёсць прынамсі намінальная, але дзяржава, ўсё ж такі ёсць там пэўныя, ну, імкнення нават вось паміж, ну, кіраўнікоў гэтай дзяржавы пабудаваць паўнавартасную нацыянальную суб'ектнасць да свядомасць. Ну, напрыклад, вось была ну, сёлета прынята вось гэтая афіцыйная дактрына ідэалагічная дзяржаўная, і ў ёй яны зацвердзілі тое, што існуе беларуская нацыя, што вось вытакі беларускай дзяржаўнасці — гэта Полацкае княства, што там пэўная ёсць нават пераемнасць з ВКЛ, з Рэчы Паспалітай, вось з беларускім нацыянальным рухам. Канешне, ўсё гэта ў такіх межах ідэалагічных прасавецкіх, то бок там галоўная падзея — гэта БССР, вось усе гэтыя рэчы і вось гэты міт там вялікай айчыннай там вайны і гэтак далей. Вось, але ўсё ж такі, ну, такія рэчы ёсць, і ёсць там пэўныя асобы кшталту таго самого Марзалюка, які вось хоць ён і такі максімальна з пункту гледжання беларускага нацыянальнага руху апартуністычны, так, але з пункту гледжання расійскага істэблішмента, у тым ліку і асабліва ідэалагічнага, ну, гэта просто такі беларускі Бандэра, так, вось, які вось прыхоўваючы, але ён там імкнецца вось зрабіць такую ну, беларусізацыю на кштальт украінізацыі. Вось, таму что для іх жа нават вось тое, што адбывалось у часы Януковича, яны лічаць, што нават вось такі так, марыянетка Расіі, як Янукович, але ён таксама фактычна, ну, ён быў на корысць вось будаўніцтву украінскай нацыі. Вось, таму нават вось гэтая сітуацыя для іх, яна для іх небяспечная, потому что гэта таксама вось як у часы Януковича ну, было пэўнае балансаванне такое, і, ну, быццам бы іх гэта задавальняла, потому что там былі там партыі рэгіёнаў, там Царёў і гэтак далей, як вось сёння у Беларусі таксама ёсць там асобы кшталту Бондаравай, але з іншага баку тое, што там існавалі вось такія партыі там кшталту Свабоды, там, Цягнібока і гэтак далей, гэта для іх было нават гэта непрыемна, і яны, ну, вось рыхтаваліся да таго, што прыйдзецца гэтае пытанне вырашыць, то бок або-або. І таксама я ўпэўнены абсалютна, што і у выпадку з Беларусю яны вось успрымаюць гэтую сённяшнюю сітуацыю як тымчасовую, таму што так, там ёсць там адкрыта прарасійскія сілы, а вось і таксама ёсць і сілы, якія хочуць нават вось у межах і, ну. існуючай сістэмы, ну, або Беларусь была дзяржавай, незалежнай нацыянальнай дзяржавай, хай і софт, у такім софт выглядзе, ну, але ж усё ж таки. А Лукашенко яны ўспрымаюць як вось такого беларускага Януковича, які вось гуляць і з тымі, і з тымі, але, ну, калісьці гэта павінна скончыцца. Дзякуй вялікі. Наколькі мне вядома, пан з'яўляецца прадстаўніком, не ведаю, як то акрэсліць, смаленскага руху рэспубліканскага. Ці мог бы пан сказаць пару словаў пра, ну, адзначаную з'яву? Ну, што тычыць смаленскага рэспубліканскага руху, ён узнік пасля вось пачатку гэтай ўжо паўнавартаснай, паўнамасштабнай расійска-украінскай вайны. Таму что тут таксама гэта трэба, ну, падкрэсліць, што пакуль гэта не пачалось, таких ну, думак і праектаў, якія і зараз могуць вось выглядаць як нейкія экзатычныя, так, іх не было, но мага быць толькі вось у выглядзе там некага там, ну, аўтанамісцкага там краёўства, там, ну, больш культурна накіраванага. Вось, але вось таких палітычных думак не было. Але вось калі ўжо Россия пуцінская, яна пачала адкрыта, ну, фактычна перекраивать мапу еўрапейскую і фактычна адмаўляць у праве на існаванне міжнародна прызнанай дзяржаве, но шмат хто вырашыў, што гэта гульня, у якую можна гуляць удвох. Так? Вось, і уласна кажучы, вось спачатку ўзнік медыйны такі праект, трошку правакацыйны, ён называўся «Смаландія». Ну, назва таксама была выкарыстоўвана трошку экзатычная і правакацыйная, так, адмыслова, або звяртаць на сябе увагу. Але і гэта вось пачалося так улетку 22 году. Але што цікава, што потым да гэтай ініцыятывы пачалі прыядноўвацца, далучацца рэальныя людзі са Смаленшчыны. І ну, урэшце рэшт такі чалавек, як у той час ён быў дэпутатам Смаленскай областной думы Уладзь Жывіца, вось, які, ну, спачатку так прыхована ён напісаў на канал, і ось быў усталяваны нейкі там контакт, канверсацыя, а потым ён эміграваў да Польшчы, ну, праз год фактычна. Вось, і улетку ўжо 23 году з дапамогай руха беларускіх нацыяналістаў «Рух» і асабіста Яна Рудзіка, вось, які потым далучыўся да палку Каліноўскага, вось, і быў стваральнікам у пэўны час праекта «Нехта», вось, быў ствараны Смаленскі рэспубліканскі цэнтр. А потым да его, ну, пачалі далучацца розныя людзі, або якія нарадзіліся у Смаленшчыны, але, ну, канешне, яны ўжо ў тыя часы былі ў эміграцыі, альбо як у маім выпадку, з смаленскімі каранямі, потому что я маю карані вось у захадняй Смаленшчыны, у Рослаўшчыне, вось, асобна. Вось, і сёння вось у складзе кіраўніцтва Смаленскага рэспубліканскага цэнтру апрача Уладзя Жывіцы ёсць Алексей Барановскі, ён таксама ваяваў ва Украіне, вось, у легіёне «Свабода России». Зараз ён журналіст. Сяргей Фралоў. Сяргей Фралоў — гэта фактычна ветэран вось такого прабеларускага руху ў Смаленшчыне, а канкрэтней у Шумячах, што Шумячы — гэта такі цікавы гістарычны рэгіён на захадзе Смаленшчыны, але ён да рэвалюцыі быў часткай Магілёўскай губерніі. Потым его бальшавікі вылучылі са склада Магілёўскай губерніі, далучылі да Смаленскай, і там так вельмі някепска дасюль захавалася, ну, беларуская свядомасць, і там нават былі спробы в 2014 годзе зрабіць рэферэндум о далучэнні да Беларусі вось гэтага Шумячскага району. І быў праект «Беларуская Смаленшчына». Вось. І ўрэшце рэшт Сяргей Фралоў таксама, а ён, дарэчы, вось канал з такой назвай і ў Тэлеграме, і ў Ютубе існуе і дасюль, «Беларуская Смаленшчына», а наш канал мае назву зараз ужо не «Смаландзія», канешне, а «Смаленская Рэспубліка» па-расійску і па-беларуску. Вось. І гэты праект таксама Сяргей, як его кіраўнік, далучыўся да кіраўніцтва Смаленскага рэспубліканскага цэнтру. Ну а таксама мы маем прыхільнікаў вось па розных краінах, напрыклад, бывалый пастор пратэстанцкі вось у нас жыве ну, на Алясцы, вось, і у розных іншых краінах мы маем прыхільнікаў, але, ну, фактычна цяпер нашым цэнтрам геаграфічна, так бы мовіць, паводле колькасці з'яўляецца Польша. І зараз мы таксама плануем там зрабіць, мага быць, там нейкую фундацыю. Дзякуй вялікі. У такім разе яшчэ адно пытанне. Ці можна пана і панства згуртавання назваць беларускімі нацыяналістамі? Ну, глядзіце, гэта такое пытанне, таму што вось падаецца, што яно простае, так, вось, ну, і адказ павінен быць там альбо так, альбо не. Вось. Але праблема ў тым, што я нацыяналізмам займаюся ўжо там больш за 30 гадоў фактычна, у розных якасцях і, так бы мовіць, і як практык, і ўжо як навуковец, ну, апошнія дзесяцігоддзя, мага быць. І я б адрозніваў розныя аспекты у гэтай праблемы. То бок, калі спросціць, я лічу, як я вось сказаў, што вось адзінай рэальнай альтэрнатывай вось гэтаму еўразійскаму праекту, у тым ліку у геаграфіі цэнтральна-ўсходняй Еўропы, фактычна з'яўляюцца нацыянальныя праекты цэнтральна-ўсходнееўрапейскага кшталту, у тым ліку і беларускі. Таму я лічу, што беларускі нацыянальны праект павінен адбыцца, павінен атрымацца, вось менавіта як праект будаўніцтва беларускай нацыі і нацыянальнай дзяржавы. І у гэтым сэнсе можна сказаць, што так, я з'яўляюсь прыхільнікам беларускага нацыяналізму, прычым у дзвюх якасцях, таму што я яшчэ да таго ж і прадстаўнік Смаленскага рэспубліканскага руху, і хаця мы вось успрымаем будучую Смаленшчыну як самастойную дзяржаву, але мы ж разумеем, што, ну, фактычна гэта немагчыма, калі не адбудзецца сапраўды незалежная Беларусь і менавіта як нацыянальная дзяржава. Таму што і Смаленская рэспубліка, яна фактычна, ну, магчыма толькі як фактычна ўсходнебеларуская дзяржава, хаця, канешне, у больш такім, ну, нестандартным, так бы мовіць, выглядзе, праз вось расіязацыю насельніцтва, якая там адбылась, то бок гэта больш. Этнарэгіянальны будзе праект і ў выглядзе у Смаленшчыны, хутчэй за ўсё, з дзвюмя афіцыйнымі мовамі і там захаваннем там пэўнай там прысутнасці там моўнай і культурнай расійскай. Вось, але нават вось у гэтым выглядзе ён немагчымы, калі не адбудзецца паўнавартасная нацыянальная Беларусь. З гэтага пункту гледжання, так, у пэўным сэнсе мяне можна лічыць прыхільнікам беларускага нацыяналізму. З іншага баку, я надта добра ведаю, што такое нацыяналізм у розных якасцях, і вось я магу сказаць, што калі вось успрымаць нацыяналізм як светапогляд нейкі, не, я не з'яўляюсь нацыяналістам паводле светапогляду. То бок нацыяналісты паводле светапогляду — гэта тыя, хто жыве дзеля нацыі, вось для каго нацыя — гэта галоўная каштоўнасць жыцця. Ну і гэта не мой, ну, то бок гэта не мой погляд на нацыяналізм. То бок хутчэй я вось тут так адрозніваю, як, напрыклад, мой калега і наш мэтр Міраслаў Грух, ён адрознівае вось практычныя нацыянальныя рухі цэнтральнаеўрапейскія, які імкнуліся да будавання нацыі, нацыянальных дзяржаваў, і ён кажа, што гэта не тое самае, што нацыяналізм ідэалагічны, потому что вось гэтыя нацыянальныя рухі, у іх складзе маглі быць і там сацыял-дэмакраты, і лібералы, і гэтак далей, і паводле светапогляду яны не былі нацыяналістамі, але яны імкнуліся да вось будаўніцтва нацыянальных дзяржаваў і нацыяў. І таму з гэтага пункту гледжання нельга так казаць. Але што цікава, што ёсць і іншы погляд, напрыклад, на нацыяналізм не як на светапогляд, а як вось гэта нейкія там навукоўцы называюць state of mind. Ну, а я магу дадаць, што не толькі state of mind, але і просто state of reality. То бок гэта нейкая рэчаіснасць існуючых нацыянальных дзяржаваў, ідэнтычнасцяў, і то бок гэта рэчаіснасць, у якой існуюць людзі сёння. То бок людзі, якія там, яны могуць быць лібераламі, сацыял-дэмакратамі, кансерватыўцамі, там веруючымі, неверуючымі і гэтак далей. Ну, але яны хутчэй за ўсё будуць падтрымліваць, ну, напрыклад, нацыянальную футбольную каманду, так, у сваёй краіны. Яны зацікаўлены ў поспехі яе там навукі, эканоміцы там і гэтак далей і таго падобнае. І з гэтага пункту гледжання можна іх таксама лічыць нацыяналістамі у пэўным сэнсе. Вось, але ў гэтым выглядзе фактычна я з'яўляюсь вось ужо там нацыяналістам розных краінаў і ідэнтычнасцей, таму што я грамадзянін Чэхіі, і ў гэтым сэнсе можна лічыць, што я такі грамадзянскі чэшскі нацыяналізм у сэнсе вось такого грамадзянскага патрыятызму. Вось, і таксама я падтрымліваю рух, на жаль, не існуючай дасюль дзяржавы Смаленскай, і у той же самый час я разумею, што яна немагчымая будзе без поспеху нацыянальнай беларускай дзяржавы, таму у пэўным сэнсе мяне можна лічыць і беларускім нацыяналістам, але вось паводле майго светапогляду я сам себе нацыяналістам не лічу. Вось такі адказ. Дзякуй вялікі. Вось пан сказаў пра неабходнасць таго, каб адбыўся беларускі нацыянальны праект, як каб сучасная Рэспубліка Беларусь стала паўнавартаснай нацыянальнай дзяржавай. А што б пан сказаў людзям, якім баліць, вельмі баліць за тое, што у памежных з Літоўскай Рэспублікай рэгіёнах, то бок на землях Верхняга Нёмана, на землях заходняй Меншчыны, разам з гэтай усёй як бы русіфікацыяй працягвае знішчацца хоць любая памяць пра тое, што гэтыя рэгіёны не Русь, што гэтыя рэгіёны Літва, і Руссю любога колеру яны сталі толькі пад канец 19 стагоддзя. І у выпадку, калі б адбылася беларуская нацыянальная дзяржава, з тым сітуацыя б, на мой погляд, не змянілася б. Гэта далей бы просто дабівалася гэтая памяць, альбо нейкія літоўскія элементы адтуль, той спадчыны, так, просто упісваліся як такія ўкрапленні у традыцыю Літоўскай Русі, Белай Русі. Вось што пан адказаў бы людзям, якім баліць вось за гэта? Дзякуй, вельмі цікавае пытанне, і я хочу сказаць, што у его ёсць там некалькі аспектаў фактычна. Перш за ўсё, калі мы, ну, у выпадку Беларусі гаворам пра яе ператварэнне на паўнавартасную нацыянальную дзяржаву, канешне, яна не існуе ж у вакууме нейкам, яна існуе ў уласнай там геаграфіі. І гэта такая геаграфія, як я вось уласна і казаў, што альбо яна існуе як частка еўразійскай так званай прасторы, ну і фактычна яна ўжо існуе як частка такой прасторы расійскай квазінацыянальнай, ну, не ў незалежнай нацыянальнай якасці. Альбо калі яна існуе у якасці, ну, незалежнай нацыянальнай, то гэта прастора еўрапейская, потому что прастора нацыяў і нацыянальных дзяржаў — гэта Европа. Европа існуе як Европа нацыяў, але што датычыцца цэнтральна-ўсходняй Европы, гэта, ну, просто відавочная прастора нацый і нацыянальных дзяржаў. Але гэта дзяржавы хаця і нацыянальныя, але прававыя, і гэта значыць, што яны прызнаюць, ну, апрача таго, што гэта відавочна там роўнасць усіх грамадзян там незалежна ад нацыянальнасці і гэтак далей і таму падобнае, але і у тым ліку яны прызнаюць і паважаюць правы лакальных, рэгіянальных супольнасцяў, нацыянальных меншасцяў і гэтак далей. І гэта адбываецца нават у краінах, якія, ну, з'яўляюцца, ну, так надта нацыяналістычнымі, кшталту сучаснай Польшчы, напрыклад. То бок не гледзячы вось на гэтай дамінуючай фактычна, ну, сучаснай польскі нацыяналізм, але там прызнаюцца правы кашубаў, напрыклад. То бок вось кашубская лакальная ідэнтычнасць і пэўная рэгіянальная культурная аўтаномія. Дарэчы, вось у жніўні яны святкавалі дзень сцяга кашубскага, і нават вось там гэта падтрымлівала сучасная ўлада польская, за што, дарэчы, там атрымала там пэўную крытыку з баку вось таких ну, колаў там кшталту Канфедэрацыі. Альбо, напрыклад, Літва, дзе там прызнаецца і паважаецца ідэнтычнасць этнарэгіянальная жэмойцкая, і ёсць там варункі для развіцця жэмойцкай мовы. Альбо Латвія таксама, якая вось нацыяналістычная з аднаго баку дзяржава, але яна прызнае латгальскую ідэнтычнасць, латгальскую мову, і там таксама ёсць там варункі для іх развіцця. Я гэта да таго, што калі нацыянальная дзяржава паўнавартасная узнікне ў Беларусі, дык адзіная магчымасць для яе, таму што Беларусь існуе у сваёй геаграфіі, і ў гэтай геаграфіі у ее насамрэч ёсць толькі две магчымасці такія, но по вялікіму рахунку: альбо быць часткай России, рускага свету, вось, і гэта значыць не існаваць як нацыі, альбо існаваць як нацыі ў прасторы еўрапейскіх нацыянальных дзяржаваў, а гэта значыць вось таксама паважаць правы вось нацыянальных і лакальных рэгіянальных меншасцяў. І у выпадку Беларусі гэта не толькі адзін рэгіён, вось пра які вы кажаце, гэта таксама і Палессе, ну, там асобая трансгранічная такая сітуацыя існуе у Падляшшы. Вось таму я ўпэўнены, што усе гэтыя магчымасці будуць, як, напрыклад, вось у Чэхіі гэта адзіная нацыянальная дзяржава, але тут таксама ёсць там мараўскі рух і там мараўскі сцяг і мараўская ідэнтычнасць. Вось гэта па-першае. А па-другае, ну, ўсё ж такі я б хацеў звярнуць увагу на тое, што ну, я пагаджаюся з тымі, напрыклад, беларускімі гісторыкамі кшталту спадара Латышонка, які лічаць, што як нацыя менавіта беларусы паўсталі з сінтэзу дзвюх розных частак, і гэта літвіны і русіны. І хаця у пэўным сэнсе вось паводле колькасці пераважалі і пераважаюць русіны, ну, нашчадкі русінаў, але ж беларускі нацыянальны рух, праект, беларуская нацыя, уласна, як вось канцэпт, як свядомасць, гэта прадукт менавіта людзей з літвінскім бэкграундам. Это віленскія, ну, сёння яны беларусы, а у тыя часы яны першапачаткова былі літвінамі, якія вось, як і, напрыклад, ва Ўкраіне вось русіны таго часу галицкія, яны з пэўнага моманту, ну, пачалі сябе лічыць украінцамі, таму што украінцамі, якія хацелі будаваць ну, асобную нацыю. Таксама і ў выпадку гэтым, то бок сама ідэя беларускай нацыі, сам беларускі нацыянальны рух, ну, ён быў ствараны людзьмі з літвінскім бэкграундам, культурным, рэгіянальным. Ну, а таму я, уласна кажучы, лічу, што без павяртання ў тым ліку да вось гэтых культурных і каранёў, традыцыяў больш захадніх, вось, у тым ліку, напрыклад, без там пэўнай увагі і зацікаўленасці і лацінкай беларускай, гэтаксама і гэтак далей, да таго падобнае, беларуская нацыя таксама існаваць не зможа. Таму я абсалютна ўпэўнены, што калі беларуская нацыя зможа існаваць, то вось вага гэтага захадняга элементу, хаця я гэта кажу як чалавек з усходня, так бы мовіць, беларускімі каранямі, то бок оттуда, з таго рэгіёну, але у той же час, ну, я не магу не прызнаць, што без вось людзей з літвінскім бэкграундам, без гэтай традыцыі захадняй, віленскай у тым ліку, вось беларускай, літвінскай, беларускага нацыянальнага руху, праекту, прастору не існавала бы і адпаведна не было б шансаў і не будзе шансаў у будучыні сфармавацца як асобная рэспубліка, нейкая ідэнтычнасць і ў смаленчукоў. Таму я ўпэўнены, што калі гэта адбудзецца, то, но не будуць людзі з літвінскім бэкграундам пакрыўджаныя у нацыянальнай еўрапейскай Беларусі. Дзякуй вялікі за адказ. Адзінае дадам ад сябе, што ў гэтай вось справе, на мой погляд, самае галоўнае — дакладна адрозніваць традыцыі і не рабіць з іх хімеру з выкіданнем тых элементаў, якія не падыходзяць да нацыябудаўніцтва, таму што гэта прывядзе толькі да адзінага. Інтэлігентныя людзі, якія пазней, допустим, з дзяцінства вырасшы з такой хімерай, пазней пачнуць дакапвацца і зразумеюць, што, ну, нарабілі трошачкі катастрофы. Вось, то бок, в прынцыпе, тое ж самае нарабілі ў Літве сучаснай, і сёння прафесарскія колы гістарычныя як бы дакапваюцца і разумеюць, што, ну, было многа памылак. Вось. Добра, тады перайдзем да апошняга пытання. Пан у сваіх публікацыях у Фейсбуку некалькі разоў параўнаў адносіны паміж сярэднявечнай, наважытнай Літвой і Літоўскай Руссю, як адносіны паміж, параўнаў з. Адносінамі паміж сярэднявечнай новажытнай Чэхіяй і уласна германскімі землямі Свяшчэннай Рымскай імперыі нямецкага народу. Як бы пан патлумачыў гэтую аналогію больш разгорнута? Ну, глядзіце, перш за ўсё я мушу падкрэсліць, што я не прафесійны гісторык. І тым больш я не адмысловец вось у галіне гісторыі ВКЛ у тым ліку. Вось я аналізую там пэўныя нацыянальныя гістарычныя наратывы, як вось кажуць, што нацыя — гэта нарацыя. Вось і вось тая дыскусія, калі я, канешне, так можна назваць, вось, якая, ну, працягваецца і працягваецца вось вакол гэтай тэматыкі ліцвінізму, у тым ліку ўзаемадачыненняў літвінаў і русінаў, гэтак далей, гэтак далей. Я просто бачу, што яна ўкрай дэструктыўная для ось беларусаў, то бок таких нацыянальных свядомых, якія, ну, яна просто высмоктавае, прычым бессэнсоўна, ну, гэтую інтэлектуальную энергію, час, таму что то бок вось ідуць спрэчкі пра тое, каму належыць спадчына там Літвы, пры тым, што няма суб'екту сёння, ну, у выглядзе беларускай нацыі, фактычна альбо паўнавартаснай беларускай нацыянальнай дзяржавы, для якой было б сэнс, ну, вось, ну, дыскутаваць пра гэта. Таму что калі не існуе фактычна не ствараная дасюль беларуская паўнавартасная нацыянальная дзяржава, які там сэнс просто губляць час на тое, вось якімі там былі ўзаемадачыненні літоўцаў і русінаў, балтаў і славянаў? То бок гэта трошку так, як кажа сучасная моладзь, крынжова нават. Вось і з гэтага пункту гледжання я вось аналізую там пэўную праблему. У мне, конечно, як у чалавека, якому знаёмыя там розныя сітуацыі, канструкты, нарацыі, узнікаюць пэўныя аналогіі. Ну, что я бачу? Я бачу, ну, напрыклад, калі мы там будзем параўноўваць вось Вялікае Княства Літоўскае з германа-рымскай альбо рымска-германскай імперыяй, ось так карацей я ее называю, гэта такая была шматэтнічная прастора, вось, і яна была агульнай як вось у выглядзе рымска-германскай імперыі для немцаў і чэхаў, таму што яны таксама былі прычэтныя да яе, вось, так і для літоўцаў і русінаў у ВКЛ. Ну, але, канешне, вакол гэтага адбываюцца спрэчкі, але калі мы вось разглядзім сітуацыю першую рымска-германскай імперыі, ўсё ж такі у ёй была дамінацыя нямецкая, германская. Хотя, конечно, я мушу прызнаць, что вось гэтыя тыпы гэтых дамінацый, яны былі розныя. То бок у рымска-германскай імперыі яна была, гэтая дамінацыя, не толькі вось, ну, так бы мовіць, этнічная, вось, але і культурная. Усё ж таки у ВКЛ гэта было не так выразна, таму что, ну, вось значэнне русінскай культуры для ВКЛ, для ВКЛ увогуле было больш, чым вось значэнне чэшскай культуры для, ну, вось, увогуле цэлкам рымска-германскай імперыі. Але ўсё ж таки пры гэтым я пагаджуся з тым, што пераважна ВКЛ была, ну, хутчэй літоўскай дзяржавай. Вось. І Я прошу прабачэння, толькі я тут адзначу, што, ну, нельга раўнаць як бы сучасную Літву і Літву сярэднявечную, як бы, як і любы абсалютна Ну, конечно. народ сучасны. Гэта таксама, як і немцы, германцы таго часу не былі вось тоеснымі сучасным немцам. Гэта мы разумеем. Вось, але вось. Справа ў тым, што я ў цэлкам, не гледзячы на тое, што мы з ім вельмі ну так адрозніваемся і дыскутуем з панам Белам, што датычыцца сучаснай сітуацыі і перспектываў, я ну, цэлкам пагаджуся вось з тым, што ён вам казаў у мінулай перадачы вашай, што вось можна казаць, калі мы там разгледжваем ВКЛ, што ў ёй была, ну, быццам бы такая метраполія літоўская, вось, і ў ёй была, ну, так бы мовіць, аўтаномная нейкая Русь, конечно, не як адзіны суб'ект, і ў гэтым таксама ёсць адрозненне, а як вось нейкі кангламерат вось такіх рускіх бывалых княств, воеводств і гэтак далей. І з гэтага пункту гледжання, калі мы паглядзім вось на сітуацыю чэшскую, для іх гэтаксама вось Рымска-германская імперыя была агульнай іх дзяржавай, і на чале гэтай дзяржавы былі вось каралі чэшскага, у тым ліку чэшскага паходжання, ну, як, напрыклад, Карл IV. Вось, але вось тое, што ў гэтай імперыі было дамінуючай германскай імперіі уласна чэшская, і з чым яны сябе вось так атаясамліваюць, гэта так званыя землі кароны чэшскай. То бок той самы Карл IV, які быў імператарам увогуле Германа-Рымскай імперіі, ён стварыў асобны такі суб'ект вось у межах гэтай Германа-Рымскай імперыі, землю кароны чэшскай. І вось гэтая земля кароны чэшскай, яна, уласна кажучы, і лічыцца чэхамі вось уласна сваёй такой часткай гэтай імперыі. То бок і пазней, калі ўжо чэхі былі ўжо ў складзе Габсбургскай імперыі, таксама захоўвалась вось гэтае уяўленне пра тое, што існуе там, ну, Багемія, Маравія, там у іх взаемадачыненне, гэта асобная тэма, але вось нейкі такі чэшскі дамен у складзе вось гэтай імперыі. Таму, то бок, ёсць там пэўнае паразуменне, што, канешне, была там пэўная нямецкая дамінацыя у гэтых імперыях. І хаця і чэхі і ну, бралі удзел у будаўніцтве гэтых імперыяў увогуле, але пры гэтым яшчэ да таго ж яны там мелі нешта там власнае, і гэта власнае, гэта вось уласна Чэхія. І таму вось моя думка, яна ў тым, што ну, можна лічыць вось ВКЛ увогуле як такую агульную спадчыну всех жыхароў гэтай абшары, якія мелі дачыненне да гэтай абшары, да гэтай дзяржаўнасці і гэтак далей. Але улічваючы ўсё ж таки тое, што выглядае гэта так, хотя я яшчэ раз падкрэслю, што я не прафесійны гісторык і гэта, ну, вось просто маё уяўленне, так что, але выглядае прынамсі для мяне так, что дамінуючым элементам вось гэтай, ну, стваральным, дзяржава-стваральным элементам гэтай дзяржавы былі балты, что уласна сваім вось для нашчадкаў русінаў у гэтай дзяржаве ну, была і руская частка, русінская. Хотя пры гэтым памятаем, что, як я вось ужо казаў, что пастолькі, паколькі фактычна вось стваральнікамі беларускага нацыянальнага праекту былі людзі літвінскага бэкграунду, а гэта нашчадкі у тым ліку і балтамоўных літвінаў, вось гэтыя нашчадкі гэтых літвінаў, для іх таксама сваёй у этнічным сэнсе можа лічыцца і Літва вось гэтая, якая з'яўлялася і метраполіяй гэтага Вялікага Княства Літоўскага. Дзякуй вялікі за такі разгорнуты адказ. Ну і тады, ў прынцыпе, мы можам завяршаць нашу сённяшнюю размову. Дзякуй вялікі нашым слухачам і гледачам. Падпісвайцеся, стаўце лайкі, ўсіх запрашаем і чакаем. Всего доброго, Вадим Александрович. Дзякую. Дзякую. Очень.